Эпізод 13. Забавы лёсу. Яся прывезлі ў камісарыят нумер 1 у цэнтры горада. Зрабілі гэта знарок, каб разлучыць яго з баранам, якога пасадзілі пад арышт у следчым аддзеле. Аліка кінулі ў цёмны ізалятар. Там яму знялі путы з рук і ног ды выклікалі фельчара. Гэта быў той самы эскулап, які загадаў яго перавесці з турмы на Серпухаўскую вязніцу на Грушаўскай. Той пазнаў свайго пацыента і са злосцю намагаўся вярнуць яму прытомнасць. Занадта моцным спіртам ён спаліў Аліку слізістую абалонку ў носе, але баран так і не апрытомніў. З камісарыята нумар 1, дзе трымалі паніша, немагчыма было ўцячы. Следчыя паклапаціліся, каб ён не мог мець зносінаў з меркаваным супольнікам. Яны планавалі дапытаць кожнага паасобку, а потым параўнаць паказанні. Усе здагадваліся, што гэта былі вялікія рыбіны, і таму хацелі выцягнуць з іх як мага больш звестак. У камісарыяце нумар 1 было 2 камеры. Адна для мужчын, другая для жанчын. Яся кінулі ў пустую жаночую камеру. Але ён там пабыў нядоўга. Пасля абеду прывялі некалькі арыштаваных кабет, і Яся перавялі да мужчынаў. Там, праўда, сядзеў толькі адзін затрыманы. Гэта быў малы худы габрэй, Давідка, цырульнік па прафесіі. Яго схапілі ў выніку абвінавачвання, што ён нібыта краў лёзы ў цырульніцкім кааператыве на вуліцы Захарыўскай. Ён быў крыху звязаны з блатнымі і пераняўся Ясевай справай. Спачатку хлопец паставіўся да яго насцярожана, але хутка адчуў, што гэта варты даверу таварышу нядолі. Цырульнік аднёсся да маладзёна як да даўняга сябра. Давідка сядзеў уже некалькі дзён, таму распавёў Ясю ўсё, што ведаў. А ведаў ён нямала, бо ў цырульніцкім кааператыве, куды заходжылі чырвоныя бонзы, ён шмат чаго наслухаўся. Ён шчыра сказаў Ясю, выслухаўшы гісторыю ягонага затрымання, што ягоная справа дрэнь. Давідка не ўтойваў, што адсюль вязняў часта забіраюць на камароўку зусім без разбору. Але са следчага аддзела бяруць толькі ў выключных выпадках. «Мусіш цягнуць час», – раіў цырульнік. «Можа, за гэты час нешта зменіцца?» «Але як?» «Не ведаю», – сумна адказаў габрэй. «Але было б лепей, калі б ты трапіў у следчы. Тут прападзеш. У мяне дробная справа. Сяджу першы раз і таксама не ведаю, ці мяне не прыстукнуць. Манголы не скора расколюць. Будуць яго цягаць і цягаць, ставіць на распазнанні. А табе трэба падмазаць пяты або перавесціся адсюль у сабачарню на Серпухаўскай. А як думаеш, можна адсюль махнуць?» «Сам багачыш, поўна барбосаў. Тут акна нават няма, у сральню не пускаюць, вядро паставілі. Адсюль не дасі рады змыцца». Сапраўды, гэта было немагчыма. Арышт зладзілі тут часова і наспех, аддзяліўшы перагародкай з дошак адзін канец прадаўгаватага памяшкання. А паколькі там не было святла, над дзвярамі прарэзалі акенцы і навесілі на ім краты. Праз вузкія шчыліны ў дзвярах можна было пабачыць на супрацьлеглым канцы залы дзверы ў канцылярыю, а налева ад іх стол, пры якім сядзелі міліцыянты. Некаторыя з іх расхаджвалі па зале. Адзін з іх быў дзяжурны і трымаў пры сабе ключы ад камер. А 12-й гадзіне арыштантам выдалі па 150 грамаў ацеслівага хлеба. Вечарам вязні атрымалі гатаваную цёплую ваду ў бляшанцы ад кансерваў. Надышла ноч. Ясь сядзеў на нарах пры перагародцы, за якой была жаночая камера. Ён чуў размовы кабет. Адна ўвесь час плакала, другая суцяшала яе. Іншыя размаўлялі мала. Давідка падышоў да Ясі і усеўся на нарах каля яго. «Як ноч настане, то такі страх. Яны заўсёды ноччу бяруць». Запалілі адну на дваіх цыгарэту. Ясь таксама не мог заснуць, хоць быў вельмі стомлены. Ён вяртаўся думкамі да таго, што з ім адбылося. Не мог зразумець прычыны свайго арышту. Акрамя таго, турбаваўся за Настку. Не ведаў, ці дзяўчыну таксама павязалі. І гэта не давала яму спакою. Зрэшты, інтуіцыя яму падказвала, што трапіў ён у безнадзейную сітуацыю.
Ён мог быць непатрэбны для следства і лішні як вязень. Тады б яго ўходалі праз некалькі дзён. Пра магчымасць вызваліцца ён нават не марыў, хоць і сядзеў без ніякага абвінавачвання. Ведаў, што бальшавікі расстрэльвалі нават цалкам бязвінных людзей. Начныя гадзіны былі доўгія, трывожныя і гнятлівыя. Ад аўтамабільных гукаў, якія даляталі звонку, займала дух, а сэрца ўтрампнёна калацілася ў грудзях. Можа, едзе сюды, забярэ апошняе падарожжа, на Камароўку, на смерць. Гэтак мінула ноч, не спалі абодва. Раніцай Габрэй сказаў з палёгкай: «Пранесла, яшчэ адзін дзень выйгралі ў латарэі. Давай запалім». Яны зноў выпалілі адну цыгарэту і леглі спаць. Цырульнік адразу заснуў, а Ясь яшчэ доўга ляжаў з расплюшчанымі вачыма. На раніцу ім зноў далі цёплай вады. Гэта не спатоліла голаду, але прынамсі прагнала смагу. Потым яны панура сядзелі на нарах, часам паасобку хадзілі вузкім праходам паміж нарамі і сцяной. Апрача нараў у камеры быў тока нізкі драўляны зэдлік, на які ставілі вядро. Цырульнік пераважна ляжаў. Ён быў знясілены шматдзённым голадам. Ясь хадзіў па камеры. Яму хацелася паліць. Ведаў, што ў сукамерніка ёсць яшчэ некалькі цыгарэт, якія яму ўдалося пранесці за краты, але думаў, што цырульнік спіць і не хацеў яго будзіць. Нечакана скручаны абаранкам Давідка заварушыўся і жвава сеў на нарах. Даў Ясю знак рукой, той наблізіўся да яго. «Ведаеш што?» – панізіўшы голас, пачаў гаварыць Габрэй. «Я прыдумаў, як зрабіць, каб цябе перавялі ў следчы аддзел». Ясь слухаў з вялікай цікавасцю. «Трэба так згламэздаць, нібыта ты павесіўся. Я абарву вяроўку і ўздыму гвалт. Тады цябе жалезна забяруць адсюль». Ясь задумаўся, а цырульнік казаў далей. «Ты нічога не губляеш, яшчэ сёння могуць цябе павалачы на Камароўку. А так ды, можа, выратуешся? Рабі, як ведаеш. Але я табе гэтак раю, бо мне цябе шкада». «Твая праўда», – сказаў Ясь. «Я вось толькі гумкаю, як зрабіць, каб гэта не выглядала як блеф». Пачалі раіцца, як ажыццявіць свой план. Урэшце надумаліся зрабіць так: паставіць зэдлік над дзвярыма і перакуліць яго, да кратаў над дзвярыма правязаць вяроўку, перарваную ў палове даўжыні. З іншага канца вяроўкі Ясь меў зрабіць пятлю і, моцна зацягнуўшы яе на шыі, лечь на падлозе. Цырульнік павінен быў ушчаць шум і лямант, што арыштант павесіўся. А палудзень яны зноў атрымалі хлеб, з'елі і ўзяліся за рэалізацыю свайго плана. Я зняў з сабе кашулю і ціхенька падзёр яе на вузкія паскі. Давідка дапамог сплясці ў матузкі тонкую моцную вяроўчыну. Ясь завязаў пятлю і прасунуў яе шыю. Потым стаў на зэдліку каля дзвярэй, а іншы канец самаробнага шнурка прымацаваў да ніжняга прута кратаў. Пасля гэтага абарваў вяроўку на далонь вышэй ад галавы. Уласна, ўсё было гатова. Цырульнік хваляваўся. Яся таксама бралі дрыжыкі. Запалілі. Потым слухалі і назіралі праз вузкія шчылінкі між дошкамі. Дзяжурны міліцыянт сядзеў за сталом, гуляў з калегам у шашкі. Ясь зноў усунуў шыю ў пятлю, моцна паціснуў руку сукамерніку на развітанне, пачаў зашморгваць пятлю. Калі вяроўка туга абхапіла гарляк, Ясь паторгаў яе і пакруціў туды-сюды, каб на скуры выступіў чырвоны след. Рабіў гэта рэзка і сілаю. Было балюча, але ён не звяртаў увагі. «Можа, выратаю сабе гэтым жыццё», – думаў хлопец. Сеў на зямлю, абапёршыся спінаю аб дзверы, і колькі было моцы, зацягнуў пятлю. Пачуў звон у вушах, у вачах зрабілася цёмна, а кроў падступіла да носа, амаль страціў прытомнасць. Тады цырульнік перавярнуў зэдлік, падскочыў на месца, нібы скокнуў з нар, і пачаў апантана валіць кулаком у дзверы, закрычаў сапраўды поўным панікі голасам: «Вязень павесіўся, хутчэй, адчыніце!» За перагародкай жвава затупалі. Пачуліся галасы: «Сарві яго, здымі!» Міліцыянт у похаўкі абмыкаў і здымаў з дзвярэй навясны замок.
Давідка зрабіў выгляд, што абрывае вяроўчыну. Потым сам кінуўся на падлогу, падрабляючы гук, нібыта гэта насамрэч грымнулася Ясева цела. Падняўся. Ясь напаўляжаў, абаперты галавой аб дзверы і раму. Ягоны твар пасінеў, вяроўчына глыбока ўрэзалася ў шыю. Нарэшце дзверы адчыніліся насцеж. Ясева галава цяжка ўпала на падлогу. Ён ціха хрыпеў здушаным горлам. Усё выглядала праўдзіва, і абарваны над дзвярыма кавалак вароўкі, і перакулены зэдлік, і пятля вакол Ясевай шэі, ягоны выгляд і спалоханы габрэй, які нібы плачучы і ківаючыся ад страху галасіў: «А я сабе сплю, а тут бах, гляжу, ён вісіць. Ой, як я пералякаўся, а дзверы замкнёныя. Потым абарваў яго, але я тут і страху наеўся». Міліцыянты выцягнулі Яся на сярэдзіну сваёй залы. Хлопец быў знясілены, шыя моцна балела, але ён быў у прытомнасці. Расслабіў цягліцы, каб цела зрабілася вялым. «Паклічце доктара», – чуў ён нібы здалёку, «і пазваніце ў следчы аддзел. Давайце хутчэй лекара, ён тут насупраць. Гэты можа яшчэ жывы». Ясь захрыпеў гучней і павярнуў галавой направа-налева. Тады нехта лінуў яму ў твар вадой. Ён заварушыўся. Чуў словы тэлефоннай размовы. «Дзяжурны, што? Першы камісарыят. Арыштаваны, якого учора даставілі, павесіўся. Так. Прозвішча Нацэвіч, імя Ян, затрыманы на загад следчага аддзела. Прашу тэрмінова паведаміць кіраўніку». Цішыня. «Так, паслалі па доктара, можа яшчэ верне яго да жыцця. Добра, чакаю». Цішыня. Ясь ляжаў і думаў, адчуваў задавальненне, не гледзячы на боль. Раптам пачуў раздражнёны голас. «Чаму не сцягнулі яму пятлі? Ой, праўда! Ідыёты, гаўно замест мазгоў!» Нечыя ладоні нецярпліва пачалі перабіраць вяроўку, якая глыбока ўелася ў шыю. Ясю забалела невыносна, ён енкнуў. Вяроўку знялі, але боль толькі ўзмацніўся. Яму цяжка было каўтаць сліну. Гэтага яго ўсцешыла, бо ён вельмі баяўся, каб доктар не выкрыў сімуляцыі. Палічыў, што прыкідвацца далей непрытомным можа быць небяспечна. Зноў зазвінеў тэлефон. «Слухаю, першы камісарыят, так, Нацэвіч Ян, доктара яшчэ не было, непрытомны, так». Перапынак. «Добра, адразу ж адправім у аддзел, чакаем лекара, так». Яся апанавала радасць, але ён працягваў ляжаць і не варушыўся. Потым зноў павёў галавой, падняў плячо і апусціў. Праз хвіліну расплюшчыў вочы і паглядзеў у столь. «Што, жывы?» Ясь спрабаваў падняцца, але зноў упаў. «Дайце яму вады!» У памяшканне ўвайшоў лекар. «Дзе той ваш вісельнік?» «Тут, прыйшоў у сабе, сарвалі яго». Доктар пахіліўся над пацыентам, потым сеў на кукішкі. На Ясевай шыі сінела шырокая пісяга. Горла спухла. «Адкрый рот!» Ясь адчуў на шыі лекараў дотык. Глуха застагнаў. «Перанясіце яго на лаўку». Хлопец агледзеў хлопца. Сцвердзіў. «Будзе жыць. Горла ў запаленні, але гэта пройдзе. Можна перавесці яго ў следчы аддзел. Можаце пераводзіць». Лекар падышоў. Ясь ляжаў на лаўцы. «Ці маеш сілы ісці?» запытаў у яго начальнік камісарыята. «Не ведаю». «Ну, сядь». Я сеў. «Дойдзеш, тут блізка. Даць 2 чалавек у канвой, зрабіце пратакол. Далучыце вяроўку і хутка». Неўзабаве Яся вывелі з камісарыята. Ён выглядаў жахліва. Адзенне было мокрае, прыліпала да цела. Рукі яму звязалі спераду кавалкам шнурка. Міліцыянты баяліся, што вязень, які пастанавіў павесіцца, можа спрабаваць уцячы, не гледзячы ні на што, хоць бы дзеля таго, каб яго застралілі. Адзін з канваіраў трымаў яго пад левую руку. Другі ішоў ззаду, маючы напагатове зараджаны пісталет. З помсты за тое, што Ясь нарабіў ім клопату, міліцыянты павесілі яму на шыю вяроўку, рычавы доказ, і падцяжкі. Гэтак яны клыпалі з самага краю маставой, рухаючыся цэнтральнымі вуліцамі горада. Разам яны ўтваралі
Дзіўную і прыкрую групу. Мінакі са страхам і спачуваннем глядзелі на вязня. Бачылі смерць, якая крочыла за ім. Калі яны выйшлі на губернатарскую вуліцу, іх абагнаў аўтамабіль. Раптам празычэў гучны жаночы голас. «Стой!» Вокрык быў скіраваны шафёру, які адразу ж спыніў машыну. Ясь не глядзеў, бяздумна утаропіўшы сабе пад ногі. Пакуль што ён выратаваў сабе жыццё, але, можа, ненадоўга. Уцякаць не збіраўся, ён быў занадта знясілены апошнімі падзеямі. І цяжка было даць дзёру ў цэнтры горада. Калі збягаць, то лепш ужо з дарогі падчас пераводу ў турму. Аднак вокліч жанчыны прыцягнуў Ясю ўвагу. З машыны выйшла высокая прыгожая жанчына. Яна была апранута ў чорную скураную куртку. На галаве ў яе быў чырвоны шаль, з-пад якога вымыкаліся цёмныя пасмы валасоў. За ёй крочыў сталы яго гамость, апрануты, як на згалелы горад, весьма элегантна. Аўтамабіль блішчэў блакітным лакам, на якім красаваліся чырвоныя зоркі. Спераду развіваўся чырвоны сцяжок. Кабета махнула рукой, каб канвой і Ясь затрымаліся. Хлопец уляпіў позірк у ейны твар. Ён пазнаў Марусю Лобаву. Ашаломленыя канваіры стаялі маўчком. «Куды вы яго вядзеце?» «У следчы аддзел. Гэта крымінальнік». «Я не пра гэта пытаюся. Чаму ў яго на шыі гэтыя халерныя шнуры? Што гэта такое?» «Вешаўся ў камеры, сарвалі яго, а гэта доказ». Лобава зняла з Ясевай шыі вяроўку і падцяжкі, аддала іх міліцыянту. Тым часам падышоў ейны таварыш. Ясь пазнаў у ім старога актора, Сэмп Сыркоўскага, які некалі зводзіў яго за перэдкавай спявачкай. Той таксама яго пазнаў. Машынальна прыцягнуў яму руку, але ў Ясе далоні былі звязаныя. Хлопец падняў іх абедзве разам. «А гэта яшчэ што такое? Хто да такога дадумаўся?» «Начальнік камісарыята даў загад, каб арыштаваны не ўцёк». «Так, начальнік камісарыята. Зарабіў ён у нас на абаранкі. Мог даць 5 або 10 канваіраў, але не звязваць рукі. Усе сядайце ў машыну. Паедзем у следчы аддзел». Спалоханыя міліцыянты і Ясь залезлі ў сярэдзіну аўтамабіля. Лобава села побач з кіроўцам. Сэмп Сыркоўскі заняў месца ззаду насупраць вязня. Лобава кінула шафёру. «На Серпухаўскую, следчы аддзел». Аўтамабіль даў газу. На ходніку засталася стаяць групка раззявак, якія з цікаўнасцю, але асцярожна назіралі за гэтай незвычайнай сцэнай. Сэмп Сыркоўскі звярнуўся да Ясі. «А што ж гэта за прыгода, каралевіч дарагі, як у фільме?» Лобава адвярнулася. «Вы яго ведаеце, таварыш?» «А як жа, наймілейшы малады чалавек, з якім мне давялося пазнаёміцца, на гэтай юдолі пакутаў і слёз, зубнога скрыгату і соўгання азадкам на падлозе. Наймілейшы». «Ну, то і добра. Вашае меркаванне для мяне важнае». Звярнулася да Яся. «За што цябе арыштавалі?» Ясь раздумаў, як коратка і зразумела распавесці сваю гісторыю. «Кажы толькі праўду». «Шчыра кажучы, не ведаю, за што. Я быў некалі арыштаваны, але мяне вызваліла камісія, бо не ставала доказаў, а цяпер затрымалі без ніякай справы і абвінавачвання. Можа, з той прычыны, што ў тым самым доме арыштавалі шаўца, які наймаў у мяне кватэру. Ён уцёк з турмы. Мо толькі таму?» «А той шавец таксама пад арыштам?» «Так». «Выходзіць, нічога сур'ёзнага ў цябе няма? Якога-небудзь забойства, захоўвання зброі, палітычнай дзейнасці, рабунку?» «Абсалютна нічога». Маруся патрэсла галавой. «І я ім пакажу, як працаваць, а то даводзяць да самагубства». Сэмп Сыркоўскі пляснуў далонню па Ясевым каленню. «Будзеш свабодны, каралевіч. Калі яна сказала, то гэта тое самае, што і зрабіла. Ейнае слова, як скала, жалеза, сталь». Ясь ад усяго гэтага анямеў, не верыў сваім вачам і ушам. А адначасова адчуваў прыгнечанасць гэтай сітуацыі.
Яму было сорамна перад кабетай, ён не ведаў, як ёй аддзячыць, і сумняваўся, што ў яго хоць калі будзе такая магчымасць. Маруся выстаралася ў Маскве, каб яе скіравалі ў Менскі гарвыканкам на пасаду кіраўніцы культаддзела. Яна магла атрымаць і лепшае месца нават у Маскве, дзе працаваў ейны муж-камуніст, але не хацела жыць з ім у адным горадзе, а ў Менск цягнулі ўспаміны пра кароткае шчасце з Ясем і туга па сімпатычным, шчырым хлопцы, якога некалі называла сваім дзіцём. У апошні перыяд іхняга рамана Марусіны пачуцці больш нагадвалі мацярынскую любоў, чым нешта іншае. Ёй не ўдалося падпарадкаваць Ясе як свайго каханка, таму яна стала для яго чулым, добрым і шчырым сябрам. У іх адносіны яна ўкладвала не жаночае самалюбства, а мацярынскі клопат. У Менск Лобава вярнулася учора. Адразу ж заступіла на пасаду. Пасялілася яна ў гатэлі «Еўропа» у нумары 34, у колішнім пакоі Філіпа Лысага. Гэты нумар адміністрацыя прызначала для самых важных гасцей. Сэм Сыркоўскі быў у ейным аддзеле кіраўніком тэатральнай секцыі. Інтуіцыяй стрэленага вераб'я ён адчуў, што Лобава мае вялікія сувязі ў Маскве, таму толькі яе пабачыўшы, рассыпаўся перад ей дробным макам і пачаў выдыгаць, абяцаючы ва ўсім ёй дапамагчы. І сапраўды, ён адразу ж прыдаўся Лобавай як добры знаўца мясцовых парадкаў і людзей. Маруся карцела адразу ж завітаць да Яся, але пакуль бракавала вольнага часу. Зрэшты, яна не ведала, на волі Ясці яшчэ за кратамі. Выгляд хлопца, якога цягнулі вуліцай з вяроўкамі на шыі, прыстаўленым да спіны пісталетам, уразіў яе да глыбіні душы. «Давялі ўжо», – са злосцю падумала камісарка, маючы на думцы тых тэарэтыкаў, якія захапілі Расію і чынілі тэрор рукамі найгоршых садыстаў, дэгенератаў і вычварэнцаў. Яна адразу пастанавіла, што вырве хлопца з іхніх абцугоў. Не было сакрэтам, што яна валодала вялікімі магчымасцямі, нават агромністымі. У некаторых выпадках яна магла даваць загады нават вельмі важным асобам з партыйнай вярхушкі. А яна была настырлівая і гатовая на ўсё. Калі для Яся Лобава зрабілася жанчынай-маткай, чулай і пяшчотнай, то ў адносінах да садыстаў была моцнай, з каменным сэрцам тыранкай. Менавіта гэта і сталася адной з прычын таго, што яна разышлася з мужам. У следчым аддзеле Лобава суха і ўладна загадала дзяжурнаму паведаміць пра ейны візіт кіраўніку ўстановы. Назвала прозвішча і пасаду. Потым размясцілася ў крэсле, пры якім 2 дня таму назад сядзела Паўлінка. Лобава і далей, калі Ясь набраўся даверу да сваёй каханкі-фраеркі, чула ад яго розныя гісторыі пра блатных, розныя работы і гентоў. Яна ведала, што следчыя агенты часта нажываюцца на злачынцах, што ёсць пасярэднікі, якія за вялікія ўзнагароды спрыяюць ануляванню вельмі сур'ёзных справаў. Хлопец мог назваць шмат канкрэтных прыкладаў, калі міліцыянты і шпікі праварочвалі цёмныя інтарэсы ды бралі хабар. Яна дапускала, што пры патрэбе будзе ў стане за пару дзён сабраць мноства фактаў, якія давядуць шматлікія парушэнні так званых абаронцаў закона. У ейных руках гэтыя доказы ператворацца ў нож на горле для многіх, магчыма, для ўсіх міліцэйскіх і следчых функцыянераў. Кіраўнік следчага аддзела вельмі ветліва прыняў Лобаву. «Слухаю вас, таварыш», – сказаў ён пасля некалькіх прывітальных банальнасцяў. Лобава пачала ўпрост. «Для мяне вельмі важна, каб тэрмінова быў вызвалены і арыштаваны Ясь Нацэвіч. Калі б не адсутнасць часу, я б дамагалася гэта іншым шляхам. Праўда, для шмат каго ўзніклі б тады не зусім прыемныя акалічнасці. Але я хачу, каб яго вызвалілі адразу ж. Я пабачыла яго і прывезла разам з канвоем. Ён крайне знясілены. Выглядае жахліва. Яго вялі вуліцай са звязанымі рукамі і вяроўкай на шыі, на якой ён вешаўся ў камеры». «Ага, я ведаю гэты выпадак». «А ягоную справу вы таксама ведаеце?» «Не, не вельмі». «Я папрашу вас цяпер жа азнаёміцца са справай і адпусціць Нацэвіча. Я не магу марнаваць свой час».
Высакамернасць і бесцырымоннасць Лобавай раздражнялі начальніка і вывелі яго з раўнавагі. Ягоны твар выбіла чырвоныя плямы, а вочы напоўніліся злосцю. Ён не прывык выслухваць загады, асабліва калі вялося пра арыштаваных. Ягоныя вушы былі прызвычайны да ўпрошванняў, малення, плачу. Ён адказаў суха, крыху павышаным голасам. «Я нічога не магу зрабіць, мяне чакаюць цяпер іншыя важныя справы. Можа, таварыш, вы зможаце прыйсці да мяне заўтра о 9 гадзіне раніцы. Я праверу, чым можна дапамагчы таму вашаму Нацевічу». Лобава устала з крэсла. «Ах, так! Дык вы не толькі не ўмееце толкам выконваць свае абавязкі, але культурна размаўляць. Я да вас ужо болей не звярнуся. Нацевіча я вызвалю інакш і абяцаю грантоўна вамі заняцца. Я пастараюся, каб вы з гэтага кабінета выйшлі са звязанымі рукамі туды, дзе па вас сцены плачуць». У тым, што сказала Лобава, гучала такая ўпэўненасць, а яна сапраўды магла выканаць абяцанае, што мужчына збялеў. Калі б нават ён працаваў бездакорна, чалавек з партыйнай вярхушкі лёгка мог скінуць яго з цёплага крэсла. А Лобава выглядала акурат як асоба з бальшавіцкага Алімпу, якая можа безлітасна помсціць і якую нішто не ў стане паўстрымаць, пакуль ейная мэта не будзе дасягнутая. Кіраўнік спужаўся і разгубіўся, не ведаючы, як выкруціцца з прыкрай сітуацыі. Ён загаварыў мякка і лісліва. «Даруйце, няма чаго гневацца. Я ж не сказаў, што не збіраюся вызваліць Нацевіча, а толькі, што цяпер не маю часу. А потым я не буду мець часу. Вам было б лягчэй цяпер вырашыць гэтую справу, чымся мне пазней зноў рупіцца, каб сюды прыехаць». «Добра, я сам займуся. Неўначай нешта можна зрабіць». Лобавай стала ясна, што кіраўнік зробіць усё, што яна пажадае, нават не ад страху перад выяўленнем ягоных злоўжыванняў, а проста для свайго спакою. Яна цвёрда адрэзала. «Прашу неадкладна вызваліць Нацевіча». «Пад вашае паручыцельства». «Без. Яму не выстаўлены ніякія абвінавачванні. Арыштавалі бы ў кватэры, якую ён здаваў, схапілі нейкага тыпа». Кіраўнік тэлефанаваў. У кабінет увайшоў высокі шчуплы службовец. Начальнік звярнуўся да яго. «Я папрашу зараз жа даць мне ўсё, што вы маеце па справе Нацевіча. Канвой адпусціць». Чыноўнік паспяшаўся выйсці. Начальнік звярнуўся да Лобавай. «Гэта зойме толькі пару хвілін». «Добра». Лобава выняла з кішэні скураной курткі партсігар і запаліла цыгарэту. Яны маўчалі. Кіраўнік хацеў перарваць няёмкую сітуацыю, але баяўся азвацца, каб не ўвесці нечым Лобаву ў гнеў. З нецярплівасцю чакаў ён з'яўлення чыноўніка. Той неўзабаве вярнуўся. Прынёс пратакол вобшуку, які перадалі з першага камісарыята, і ясевы рэчы, якія ў яго забралі падчас асабістага дагляду. Кіраўнік таропка прагледзеў паперы, занатаваў нешта ўнізе пратакола і падпісаў. Падаў дакументы службоўцу і сказаў: «Прашу пільна выпісаць карту вызвалення з-пад арышту на імя Яся Нацевіча, а потым аформіце ануляванне справы. Нацевіча выпусціць неадкладна». Чыноўнік выйшаў. Кіраўнік указаў рукою на дробязі, якія ляжалі на стале. «Гэта можна забраць і перадаць Нацевічу. Ён вольны». «Больш не будзе ніякіх фармальнасцяў?» «Не будзе. Карту вызвалення ён атрымае перадусім для ўласнага спакою. Гэта справа некалькіх хвілін». «Добра». Лобава ўстала і скіравалася да дзвярэй. З чырвоным шалем на галаве яна ішла нібы са штандартам. Кіраўнік сказаў на развітанне: «Да пабачэння, таварыш!» Але Лобава, не сказаўшы ні слова, энергічна папхнула дзверы і выйшла з кабінета. Праз момант да начальніка нехта пастукаў. Зноў увайшоў службовец. «А што рабіць з дзяўчынай, якую таксама арыштавалі пасля ператрусу ў кватэры Нацевіча?» «Падстава арышту». «Жыла разам з Нацевічам». «Яны мяне ў дамавіну ўгоняць. Натвораць такога глупства, што шапка на галаве расце. А мне іхнюю кашу расхлёбваць. Што гэта за падстава?» «Таксама адпусціць».
Гэта Клобава за адзін раз вызваліла не толькі Яся, але яшчэ і Настку. Калі службовец выйшаў з кабінета, кіраўнік са злосцю кінуў асадку на пісьменны стол. «І як у Расіі можа быць парадак, калі такія блядзі камандуюць?» Плюнуў. Праз некалькі дзён пасля свайго вызвалення Ясь зусім неспадзёўкі пабачыў свайго дальнейшага настаўніка і сябра Віктара Уменскага, які крочыў другім бокам вуліцы. Хлопец бордза перабег праз маставую і стаў перад ім радасна ўсміхаючы. Былы манцёр, а цяпер кіраўнік гарадской электрастанцыі, таксама адказаў усмешкай, якая распрамяніла ягоны хмуры твар. «Што за сюрпрыз? Я ўжо і забыў, калі мы ў апошні раз бачыліся». «Ой, даўно», — прызнаў Ясь. «Багата часу не маю, але хацеў бы перакінуцца парай словаў». «Добра, хадзі да мяне». Ён завёў Яся на дзядзінец электрастанцыі, адтуль да сябе на кватэру. Электрык займаў 4 пакоі і кухню, але жыў толькі ў адным пакоі. На сцяне, як і некалі, віселі гітара і мандаліна. Збоку было месца для майстравання і стаяў такарны станок. Былы манцёр па-ранейшаму выглядаў марудным і панурым. Гаварыў павольна, з роздумам, нібы сілай выдушваў з сябе словы, якія захраслі недзе ў горле. Толькі адна змена была для Ясі безпрэчнай. Ён не пачуў ніводнай поўнай дэмагогіі фразы, ніводнай пахвалы бальшавізму. Наадварот. Ясь слухаў круглымі вачыма, паглядаючы на шэры, нібы алавяны твар манцёра. У глыбіні вачэй электрыка ўспыхвалі іскры нянавісці. Ягоны голас быў нізкі, хрыпаты. «Паплылі б сяюжнікі па моры крыві і захлынуцца ёю, але трэба паспрыяць, каб хутчэй». І Ясь, заўсёды далёкі ад палітыкі, адчуваў, што нянавісць, якая прасякнула ўсяго манцёра, перадаецца і яму, а валодвае ім самім. Але не як праява пратэсту, а як рухавік да дзейнасці. Ён сам пачаў пералічваць гвалты, злачынствы і рабункі цяперашніх гарадскіх уладаў. Расказаў пра сваё жыццё цягам апошніх месяцаў і пра арышт. Дадаў, што абавязаны жыццём выключна адной жанчыне на важнай пасадзе. Уменскі слухаў уважліва, насупіўшыся. На шчоках у яго хадзілі жавалакі. Калі Ясь скончыў свой аповед, Віктар заўважыў. «У горадзе, братка, доўга не ператрываеш. Можа, хочаш пайсці ў лясы? Я магу цябе скіраваць, ты там будзеш патрэбны і свабодны. Мне трэба быць тут. Тут я, пэўна, і з зямелькай пабяруся. Нікому я не патрэбны. А ты малады. Джгай у лес. Калі захочаш, толькі скажы». Ясь развітаўся з ім, бо спяшаўся да Лобавай. Манцёр сказаў яму ўжо на парозе. «Калі нешта трэба, то смела прыходзь. Скажы ў браме, што да кіраўніка электрастанцыі». «Абавязкова прыйду». «Буду чакаць. Вечарамі я заўсёды ўдома». Ясь порстка маршыраваў Хрышчэнскай вуліцай. Быў у задуменні. Пасля вызвальнення з-за кратаў яго апанавала ідэя з'ехаць з горада. Тутэйшае паветра здавалася яму атрутным. Ён не мог свабодна дыхаць. Начамі спаў вельмі кепска. Тое, што ён перажыў зняволенні, чакаючы вывазу на Камароўку, не пераставала яго прыгнятаць. Яму апастыліла становішча авечкі, прызначанай на зарэз. Ён адчуваў пагарду да разгубленых, спалоханых людзей, якіх мінаў на вуліцы. Яму не хацелася быць адным з іх. Ён прагнуў дыхаць вольным паветрам, адчуваць свабоду, змагацца, калі будзе такая неабходнасць, быць поруч са смелымі, вернымі таварышамі, абараняць іх і быць упэўненым, што і яны, калі будзе патрэбна, складуць за цябе галаву. Дзень у дзень, ноч у ноч пачварная лапа надзвычайкі хапала сваімі кіпцюрамі сотні ахвяр. Кідала іх у смуродлівыя засценкі, здзекавалася, катавала. Невядома за што, без сэнсу, дзеля статыстыкі, каб давесці сваю стараннасць, каб заграбэстаць чужую маёмасць і здзерці з трупа апошнюю нітку, дзеля прыемнасці. З наступных 2 размоваў з манцёрам Ясь даведаўся, што Уменскі ўтрымлівае сталую сувязь з партызанамі і дапамагае ім.
Туга па вольным жыцці і агіда да ўсяго, што адбывалася ў горадзе, толькі ўзраслі ў хлапечай душы. Колішнія Ясевы прыяцелі прапалі. Некаторыя загінулі разам з тысячамі іншых цалкам бязвінных людзей. Шмат уцякло падалей з Менска, ратуючыся ад чырвонай навалачы. Іншыя пайшлі ў лясы да партызанаў або далучыліся да анархісцкіх груп. Шырылася слава лясных атаманаў, якая, як магніт, цягнула з гушчары з гарадоў, мястэчак і вёсак пакрыўджаных, незадаволеных, але смелых людзей. Ясь атрымала ў горадзе толькі ўдзячнасць да Лобавай. Але, не гледзячы ні на што, ён не мог так жыць далей. Маладзён імкнуўся таксама дапамагчы барану, папрасіў Лобаву аб дапамозе, ахвяраваў дзеля гэтага ўсе сродкі, якія здолеў здабыць. Лобава распачала энергічныя захады. У следчым аддзеле барана не было. Ягоную справу, як вельмі сур'ёзную, перадалі калегіі надзвычайнай камісіі. Маруся двойчы была ў старшыні ЧК Міціна. Той абяцаў разабрацца, а наступным разам даў ёй самой глянуць баранавыя акты. Потым цвёрда замовіў: «Абсалютна нічога не магу для яго зрабіць. Гэта рэцыдывіст, прафесійны злачынца. Уцякаў з турмы, аказваў супраціўленне падчас затрымання. Пры ім выяўленая зброя. Зрэшты, ягонай справай займаецца калегія. Паспрабуйце паразмаўляць са Старцевым, але папярэджваю, што можа нічога не атрымацца. Я пастараюся на яго паўплываць, можа выб'ю больш лагодны вырак. Але ніякай гарантыі не даю». Лобава не хацела ўжываць усіх сродкаў, каб вызваліць Ясевага калегу, справа якога была сапраўды цяжкаю. Аднак атрымала ад Міціна абяцанне, што той замовіць слоўца за барана перад Старцевым. Пра вынікі сваіх намаганняў яна шчыра расказала Ясю. Яна не цешыла яго надзеі алікавага вызвалення, але меркавала, што хадатайніцтва старшыні надзвычайкі перад кіраўніком калегіі можа даць нейкі пазітыўны вынік. Яна ведала, што упартага малаадукаванага чыгуначніка, прызначанага галавою надзвычайкі, немагчыма было падкупіць. Але разам з тым ён заўсёды трымаў уласнае слова. Таму не было сумневу, што ён заступіцца за барана. Але як пастанавіць зрабіць Старцаў, рафінаваны інтэлігент, юрыст, ідэйны камуніст, яна не ведала. Ясь больш не мог дапамагчы Аліку. Маладзён рэгулярна перадаваў сябру харчы і высылаў за хабар праз турэмнага вартаўніка 2 малявы. Напісаў, што ўсяляк намагаецца яго вызваліць, але шансы малыя, амаль нулявыя. Ён сцярогся, каб незнарок не ўвесці барана ў зман. Можа, паспрабуе недзе уцячы ў дарозе, думаў Ясь. Мінула 2 тыдні, як Ясь апынуўся на свабодзе. За гэты час ён згалеў дашчэнту. Папрадаваў рэшту рэчаў, якія не бралі падчас вобшуку. У гандаль уключылася і Настка. Але ім плацілі смешныя грошы. Увесь горад распрадаваўся, каб схапіць хоць крыху ежы. Красці ў месцічаў Ясь не хацеў. Яны і так сядзелі на мякіне пад уладай бальшавікоў. Зрэшты, ён пакляўся Марысе Лобавай, што паўстрымаецца ад усяго, што зноўку магло б прывесці да яго арышту. Гэтым разам ёй было б ужо цяжка прыйсці хлопцу на дапамогу. Ясю і так пашэнціла, што ператрус не выкраў 3 пісталетаў і зладзейскіх прыладаў. За гэта ён мусім падзякаваць Насцы, якая ўсе левыя рэчы хавала ў тайніку, зладжаным у дрывотні. Ясь прыйшоў да Лобавай позна. Ён ніяк не мог адважыцца расказаць ёй пра сваю пастанову пакінуць горад. Гэтую думку ён выношваў ужо працяглы час. Пасля размовы з Уменскім у яго не засталося ніякіх сумневаў. Але ён адклаў сваё прызнанне на некалькі дзён. Сёння ён нарэшце набраўся смеласці, бо да Уменскага прыйшоў адмоўнічы сувязны, які заўтра апоўдні меўся вяртацца ў атрад. Ясь дамовіўся, што спаткаюцца з ней у Манцёра, і яны разам выправяцца ў дарогу. Лобава чакала Яся ў пакоі.
ляжала ў ложку і праглядала нейкія лісткі з тэкстам, надрукаваным на машынцы. Яна адразу пачула хлопцаў настрой, калі той толькі пераступіў парог. «І чаму ты такі маркотны?» «Прыкра, што мушу цябе пакінуць». «Ага, я так і думала». «Заўтра я іду ў лясы, не магу болей жыць у горадзе. Тут я дакладна загіну, неважна дзе і як. Але гэта прачуванне гняце мяне. Усё мне тут ужо абрыдла». «І я?» «Не будь такой, каб не ты, і духу майго тут ужо даўно не было. Я сам сябе ненавіджу». Лоба уважліва паглядзела Ясю ў вочы, потым спакойна і ціха прамовіла: «Канешне, ідзі, нельга гвалціць сваю волю, пагаржаць тым, што падказвае інтуіцыя». Яся не спадзяваўся, што яна гэтак спакойна прыме ягоную задуму. У яго нібы гара з плеч звалілася, але адначасова засмыліла ўнутры ад прыкрасці. А Маруся цягнула далей: «Ты мой бязглузды малы сынок, які прыкідваецца дарослым мужчынам. Хоча быць вельмі разумным, але насамрэч яшчэ зусім дурненькі. Ці я ж магу табе нешта забараніць? Вабяць цябе жанчыны, бо не хапае ў твоей галаве яшчэ клёку, каб зразумець, што гэта пустка. Калі табе падабаецца толькі цела. Ляці за імі, атрымлівай асалоду, распуснічай і набірайся досведу. Стаміла цябе шэрасць горада, ты прагнеш свабоды, лясной прасторы. Ляці, мой неразумны галубок, у лясы. І там ты не знойдзеш спакою, але заўсёды памятай пра сваю сяброўку, якая выдумала сабе, што ты ейны сынок. Можа, ты зноў некалі прыляціш у горад. Я буду тут, не змяню гэтага пакойчыка на лепшы. Я хачу, каб ты заўсёды ведаў, дзе я. Можа, зноў трэба будзе дапамагчы». У Ясі на вочы нагарнуліся слёзы. Лобава заўважыла гэта і пагладзіла па шчацэ. «А цяпер давай пагаворым пра нешта іншае, вельмі сур'ёзнае. Настаў вушы і слухай. Я маю магчымасць даведацца пра мноства цікавых рэчаў, якія трымаюцца ў сакрэце. Я ведаю, што ты кантактуеш з партызанамі і яшчэ з нейкім салідным тут у горадзе. Дык вось, я хачу перадаць звесткі на карысць людзей, якія змагаюцца з такімі ідэалістамі, як я. Ну не крывіся. Няхай будзе гэтак, з такімі, як тыя, што вырвалі з рук смерці касу і цяпер шалеюць з ёю, як вар'ят з сякерай. Добра?» Ясь не вагаўся. Яго нават усцешыла такая прапанова, ён быў упэўнены, што для Уменскага гэта будзе вялізны скарб. Паабяцаў, што завтра раскажа пра Марусю свайму сябру, які дбайна і ахвярна вядзе тут грунтоўную працу супраць бальшавікоў. «Цудоўна», — сказала Лобава. «І я вырваюся з-пад гнёту рэчаіснасці. Буду ў тых самых шэрагах, што і ты. Акрамя таго, забуду пра вельмі важную для мяне рэч». «Якую?» «Магчымасць перайсці пры нагодзе на другі бок барыкаду. Гэты астабрыднуў мне як горкая цыбуліна, гіджуся ім. Я хачу быць там, дзе і ты. Толькі не думай, што я табе навязваюся. Няма ў мяне нават і думкі такой. Мне важна, каб нашы адносіны трымалі як мага даўжэй. Я іх укладаю зусім іншыя пачуцці, чым ты. Але мы сумленныя і шчырыя адно з адным. Гэта самае істотнае. Згодны са мною?» «Цалкам». Яны развіталіся вельмі сардэчна і пяшчотна. Маруся нават была вясёлая. Калі Ясь ішоў на Залатую горку, яго ахапіў смутак. Ён не ведаў, што пасля ягонага адыходу Маруся замкнула дзверы на ключ, кінулася на ложак і вельмі доўга заходзілася ад плачу. Заўтра раніцай да Яся прыйшоў грамадзянін і ўручыў яму брудную скамечаную цыдулку. Ясь разгарнуў яе. З цяжкасцю прачытаў пасланне, напісанае друкаванымі літарамі. Змікіціў, што гэта напісаў баран. Малява была кароткая. «Пад домам мілага ляжыць тое, што купіў ажур у скрынцы. Падзялі сабе і паўлінцы. Кармі мілага. Мне халемус. Бывай. Мангол». Ясь адразу зразумеў, пра што вядзецца.
Толькі адна думка атруціла яго неспакой. Ён не мог згадзіцца аддаць паўлінцы тое, што прызначыў ёй баран. Ён і так ніколі яе не любіў, а цяпер глядзеў з гідлівасцю. Паўця зрабіла некалькі спробаў наладзіць стасункі з Ясем і Насткаю, але абое яны ўхіляліся ад гэтага. Хлопец не падазраваў, што гэта паўлінка выдала барана. Ён ведаў, што ператрусу яе правялі так грунтоўна, што яна засталася з пустой кватэрай. Зніклі нават лепшыя сукенкі і паліто. Былі канфіскаваны ўсе грошы, а з крамы забралі ўвесь тавар. Паўця на другі дзень пасля обшуку падалася ў следчы аддзел. Яна меркавала, што гэта непаразуменне і ёй усё вернуць. Але там Косцік, якога яна выклікала на карыдор, прыкінуўся, што яе не ведае. «Вы по якой справе?» «Косцік даражэнькі, мяне ж абрабавалі, аблупілі як ліпку, што ні семя, ні емя». «Я вас не разумею, якое семя. Я ніякі не Косцік, я прадстаўнік улады. Што вас сюды прывяло? Прашу гаворыць коротка і ясна. Я не маю часу». Паўця збялела ад разгубленасці. Заікаючыся і запінаючыся, яна замармытала нешта аб прэтэнзіях да правядзенага обшуку. «Мне нават сукенкі і тавар з крамы, усё да ніткі». «Досыць. Прашу паслухаць», — урачыста і напышліва прамовіў агент Семянцоў. «Як каханку і супольніцу бандыта вас трэба было парыштаваць і пасадзіць разам з ім, ясна? Калі вас і пашкадавалі, то толькі праз спагаду кіраўніка аддзела, які злітаваўся з вашай дурноты. Ці зразумела? Раю вам як мага хутчэй пакінуць нашу установу і пра ўсё забыць. Да пабачэння». Семянцоў пакінуў ледзь прытомную паўлінку на карыдоры і знік. Жанчына неяк дабрыдла заклятымі нагамі дадому. Гэтак яна спалохалася. Плакала і выла, сціскала кулакі і зубы. «Усё праз гэнага боўдзілу!» Яна мела на ўвазе, аднак, не Косціка, а барана. Ясь, прачытаўшы маляву, папрасіў грамадзяніна пачакаць на падворку, а сам пайшоў да Насткі. Тая акурат гатавала абед. Паказаў ёй запіску ад барана і ўсё расказаў. Перад ею ў яго не было сакрэтаў. Зрэшты, ён настолькі давяраў дзяўчыне, наколькі баран быў упэўнены ў адданасці мілага. Збіраючыся ў лес, ён не хацеў забіраць гэтую таямніцу з сабою, бо не ведаў, які лёс чакае яго ў будучыні. Параіўшыся, яны пастанавілі пакуль не чакаць скарбу, бо баран мог яшчэ ўратавацца. Калі б ён загінуў, то толькі тады яны мелі адкапаць золата і ўзяць сабе палову. Яны сышліся на тым, што паўлінцы не дадуць ні капейчыны. Настка аж патрэсла кулаком у бок паўлінчынага пакою. «Чорта лысага ёй! Не дамо нават гарэлага шэлега! Аліка праз гэту лярву забралі. Я нутром чую, што без яе тут не абышлося. Лепей жабракам раздамо, а ёй шыш дулю нямытую. Хай золата пакуль тут ляжыць. А дасі рады без мяне?» Настка усміхнулася. «Не бойся, жыццё ёсць, дровы ёсць, троху всякіх такіх рэчаў. Працаваць я таксама магу, не зломак же. Сама выжыву і мілага пракармлю, сёння забяру яго. На злосць гэнай». Яна не хацела нават вымаўляць паўлінчынае імя. «Добра, хай так і будзе», — пагадзіўся Ясь. Канец чэрвеня 1919 года быў у Менску неспакойны. Бальшавікі лютавалі, яны адчувалі, што супраць іх у горадзе нараджаецца бунт. Спанатрылі, што над іх галовамі збіраюцца грозныя хмары. Таму ад страху і шалу залівалі іскры супраціўлення патокамі крыві. У сваёй утрапнёнасці лілі яе направа і налева, запэцкаўшыся дашчэнту. Затое прырода, нібы імкнучыся улагодзіць людскія сэрцы, нацешыць вочы смяротнікаў, якіх вялі на расстрэл, зачароўвалася цудоўнымі, непаўторнымі барвамі. Ясь глыбока і сквапна ўцягваў праз ностры духмянае паветра. Па вузкіх лясных сцежках ён крочыў следам за сваім правадніком. Ім быў плячысты мужчына блізу 50 гадоў.
Ён ішоў так лёгка, порстка і ўпэўнена, што Ясь ледзь паспяваў за ім. Шарэла. Па лесе паўзлі цені высокіх дрэваў. Драбналесе пачало губляць сваю форму і неўзабаве патанула ў змроку. Толькі неба яшчэ свяціла сінню, а вяршаліны сосен ружавелі ў апошніх сонечных промнях. Нягледзячы на стому, Ясь пачуваўся вельмі добра. Упершыню за доўгія месяцы ён быў цалкам свабодны. На жываце за поясам у яго месціўся пісталет. Ён не быў больш безабароннай ахвярай бальшавіцкіх камісараў або іхных паслугачоў. Цяпер ён адчуваў, што можа сябе абараніць. Калі сцямнела, праваднік крыху запаволіў хаду, але змрок праз некаторы час пачаў радзець. Магчыма, гэта прызвычаіліся вочы, або цемру разагнаў яркі бляск зорак. Блізу поўначы Ясь заўважыў на адлегласці некалькіх сотняў метраў між камлямі дрэваў жоўтыя водбліскі. Праваднік спыніўся, павярнуўся да Яся. «Далей ісці нельга, напорамся на калы». Свіснуў 3 разы. Потым чыркануў запалкай, падпаліў цыгарэту і трымаў яе так, каб агеньчык быў бачны з боку табара. «Каго чакаем?» – нецярпліва спытаў Ясь. «Зараз прыйдуць вартавыя». І сапраўды неўзабаве пачуліся ціхія крокі нічых ног. Бліснуў ліхтарык, з цемры данёсся голас. «Хто такі? Барыла!» Да іх наблізіліся 2 постаці. Ясь і праваднік рушылі за імі. Яны не ішлі прама, раз-пораз саступаючы ў бакі, відавочна пазбягаючы гэтак нейкіх пастак. Хутка яны дабраліся да вялікага вогнішча. У ім паліліся тоўстыя калоды і вялікія карчы. Агонь засланялі высокія сцены, сплеценыя з вецця між убітымі ў зямлю слупамі. Сцены трымалі таксама цяпло і не давалі яму разыходзіцца наўкола. На даволі вялікай паляне размясціліся блізу 50 чалавек. Гэта была дзіўная група. Ніколі не стварыла б яе сама па сабе нічая нават самая буйная фантазія. Былі там і маладыя людзі, і сталага веку, але розніцу ў гадах згладжвалі бароды на даўно няголеных тварах. Большасць спала ў мудрагелістых позах. Невялічкая група гуляла ў карты. У іншым месцы сабралася свая грамада, ды слухала аповед мужчыны з шырокай рудаватай барадой і перавязанай галавой. Час ад часу адтуль даносіліся раскаты шчырага смеху. Блішчэла зброя, свяціліся вочы, патрэскваў агонь, угору ляцелі іскры. Ясь адчуў, што знаходзіцца сярод сапраўды вольных, смелых, непераможных людзей, гатовых на подзвігі, якія без узнёслых слоў ды заклікаў будуць да апошняга ўздыху бараніць сваю свабоду. Ад вогнішча падняўся шчуплы мужчына сярэдняга росту. Лёгка кульгаючы, ён абышоў партызанаў, якія ляжалі на зямлі. Ясь атарапела глядзеў на яго. Незнаёмец меў пры сабе афіцэрскі плашч, скураныя боты і шапку з чырвонай зоркай на аколышы. Ясеў праваднік скіраваўся мужчыну насустрач. Абмяняўся з ім некалькімі кароткімі фразамі. Праваднік дастаў з бакавой кішэні досыць важкі пакунак. Потым паказаў на Яся. Вось гэты. Мужчына ў афіцэрскім плашчы жэстам паклікаў Яся да сябе. Хлопец таропка падскочыў да яго, паціснуў працягнутую яму далонь. «Я Моніч, камандзір гэтага атрада». «Я шмат пра вас чуў», – сказаў Ясь. «Пераначуеш, яшчэ болей пачуеш. Галодны?» «Не, страшна стаміўся». «Тады кладзіся спаць. Тут і без пярыны цёпла. Пагаворым заўтра». Праз пару хвілін Ясь ляжаў на яловых галінках, глядзеў у неба. Думкі блыталіся ў ягонай галаве. Гэта была першая ноч за доўгі час, калі ён пачуваўся цалкам бяспечна. Высока ўверх ад вогнішча ўзносіліся іскры і там мяшаліся з зоркамі. А наўкола ціха стаяў таямнічы лес.